6 ліпеня асаблівы дзень. І чым цікава? Бо звязана адразу з 2 святамі. Ого, якімі! Сябры, вы ўжо тут? Добрага ранку! А Касі і Насці яшчэ няма. І я тут пакуль адзін чытаю. А вы ведаеце, пра якія святы ідзе гаворка? Вось і я яшчэ не зразумеў. Хочаце паслухаць? Добра. Так. Сёння пачынаецца падрыхтоўка да народнага свята Купалля, якое адзначаюць акурат у ноч з 6 на 7 ліпеня. О, сапраўды! Я магу вам многа пра яго расказаць, але спачатку даведаемся пра другое свята. Якое? Ой, дзяўчынкі, вы чаго? Ой, сёння дзень пацалункаў! Віншуем усіх! Добрага ранку, сябры! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Настя, давай яшчэ раз! Не трэба мяне яшчэ раз. Вы, мусіць, гэта свята прыдумалі, каб бузькі ўсім раздаваць. Што? Нічога мы не прыдумалі. Вельмі трэба! Сам паглядзі ў сваёй разумнай кнізе. І пагляджу. Так, другое свята. Дзе я спыніўся? О, знайшоў. Другое свята. Сусветны дзень пацалункаў. Сапраўды, ёсць такі. А што мы табе казалі? Я ўжо шкадую, што мы цябе пацалавалі. Лепей бы якога іншага хлопчыка. Ой, якога такога іншага? Ты любога! Толькі б не цябе, бо ты ад нас так адштурхнуўся, нібы мы нейкія пачвары. Да не пачвары вы ніякія. А можа, мы табе нешта зрабілі? Не. Чаму ж ты тады нас цураўся? Ну, просто так. Гэта не тлумачэнне. А вы нікому не скажаце? Нікому. Ну, добра. Зараз я выдам вам самы галоўны хлопчаковы сакрэт. Ну, цікава. Мы, хлопчыкі, вельмі сарамлівыя. Праўда? Ага. Хоць і стараемся не паказваць гэтага. З-за гэтага ўсё робім наадварот. Нават шкоднасць нейкая ўключаецца. Асабліва, калі нам нейкая дзяўчынка падабаецца. Няўжо? І ў чым гэта праяўляецца? Ну, напрыклад, хочацца гэтай дзяўчынцы сказаць, якая яна прыгожая, а рот сам адкрываецца і гаворыць, што яна агідная. Ой, але чаму? Не ведаю. І ніхто з хлопчыкаў таксама. Дзіўна. І не кажыце. А яшчэ бывае, так хочацца падарыць што-небудзь прыемнае, а рукі самі цягнуцца і тузаюць дзяўчынку за касічку ці за вуха. Гэта як ты нядаўна мяне за вуха цягаў. Ну, так. Гэта выходзіць, Кася табе падабаецца? Я гэтага не гаварыў. Але справы самі за сябе ўсё робяць. Ну, вось. Зноў сорамна стала. Усё, не глядзіце на мяне. І не цалаваць болей. Не. Хаця, калі адзін малюсенькі разок, то можна. Хлопчыкі, хлопчыкі. А вось і я. Ух ты! Якія ў цябе прыгожыя вяночкі, Настя! Няўжо ўсе твае? Ды не, гэтыя 2 я для вас спляла. А я ведаю на што. Гэта для другога свята, якое сёння ўначы прыйдзе для купалля, так? Так, гэта прыгожыя купальскія вяночкі. Для вас, сябры. Ой, дзякуй! Дзякуй, Настя. О, я ў гэтым вяночку буду самая прыгожая. Але не такая прыгожая, як я. Ну, лезь! Да жартую я, жартую. Вы з Насцей самыя прыгожыя. Ой, няўжо я гэта ў голас сказаў? Сказаў. Хопіць ужо саромецца. Мы не супраць, што мы прыгожыя. Ой, як я люблю купальні. Можна цэлую ноч не спаць, весяліцца, спяваць. Так, купалі гэта самае прыгожае летняе свята. Яго адзначалі яшчэ ў глыбокай старажытнасці у гонар самай кароткай ночы і самага доўгага дня. Ух ты, яны якраз сёння. Менавіта. У купальскую ноч прынята
ягнята не спать до раніцы, спеваць купальскія песні, плясці вянкі і пускаюць іх, гэтыя вянкі, па вадзе. І мы павінны ўсё гэта зрабіць сёння. А яшчэ ёсць такая купальская традыцыя скакаць праз вогнішча. Лічыцца, што агонь пазбаўляе ад усіх бед. Ого, страшнавата, але я вельмі хачу паспрабаваць. Так, толькі ў прысутнасці дарослых і асцярожна, бо агонь гэта не жарт. Не хвалюйся, мы гэта ведаем. Пойдзем з сябрамі і іх бацькамі, і наша вогнішча будзе зусім малюсенькі. Тады добра. А хочаце, я прачытаю вам верш нашага беларускага паэта Янкі Купалы, які называецца «На купальні». Хочам, толькі... Што? Купала на купалле. Адной мне гэта падаецца супадзеннем. Насамрэч, гэта зусім не супадзенне. Янка Купала спецыяльна ўзяў сабе такі псеўданім, бо нарадзіўся якраз у купальскую ноч. Ой! А што такое псеўданім? Гэта імя, якое выбірае для сябе паэт ці пісьменнік і пад якім ён друкуе свае творы. Вось яно што. А як завуць Янку Купалу насамрэч? Іван Дамінікавіч Луцевіч. Запомню. Янка Купала, Іван Дамінікавіч Луцевіч. Ну ўсё, цяпер чытай верш, Лесік. Слухаем уважліва, сябры. На купалле на святое рві, матуля, зелле тое, што ў нас папараць завецца, і шчаслівым быць здаецца. Як узыйдуць зелля кветкі, будуць шчасце мець і дзеткі, будзеш маці мець і ў хаце долю, згоду і багацце. Ух ты! Прыгожы верш! Ён прысвечаны легендзе пра папараць-кветку? Так, кажуць, яна зацвітае толькі ў купальскую ноч, і той, хто яе знойдзе, стане шчаслівым, і ўсе яго жаданні здзейсняцца. Няўжо ўсе? Так гаворыць легенда. Значыць, мне абавязкова трэба яе знайсці. У мяне столькі жаданняў. Тады давайце спачатку патрэніруемся. Я схаваю вось гэтую кветку, а вы паспрабуйце яе адшукаць. Класная ідэя, давай! Толькі не падглядвайце, а гледачам мульцік пакажыце. Добра, мы не глядзім. Ні адным вочка. Кася! Ды не гляджу я мульцік чакаю. Настя, мультик скончыўся. Схавала ты кветку. Можна нам ужо павярнуцца? Яшчэ секундачку. Усё, можаце шукаць. Клас! Я ўжо 100 жаданняў прыдумала. Не ты адна. Папараць-кветка, ты дзе? Так, там, мабыць, там яна. Холодна, зайчыкі маё. Ага, значит, не сюды. Мабыць, вось там. Цяплей. Ага, мабыць, сюды. Не, холоднее. Мяняем накірунак, так. А тут... О! Настя! Я знайшла яе! Вунь жа яна! О, пашчасціла табе. Ага, я такая шчаслівая. Кветочка моя чароўненькая. Так што перша загадаць ляльку вялікую. Падобна на тое, што Кася забылася, што гэта не сапраўдная кветка. Ну, 2 лялькі. Ага, мы ж проста трэніраваліся. Яшчэ ляльку. Кася, ты пра сваіх сяброў не забывай, ім жаданні пакінь. Пакіну, не хвалюйцеся. Я ж для ўсіх папараць-кветку знайшла, але спачатку мае. Таму вы пакуль з гледачамі мульцік паглядзіце, я падумаю. Ну, добра. Вось і ўсё, мульцік скончыўся. А наша Кася ўсё яшчэ жаданні папараць-кветцы загадвае. Яшчэ я хочу канструктор і вялізны паветраны шар. Ну і дзе яны? Ну, і як поспехі, Касечка? Дрэнна! Хіба вы самі не бачыце? Нічога не выконваецца. Можа, таму, што гэта пакуль не сапраўдная папараць-кветка? Мы ж проста гулялі. Забылася? Ой, і правда. Ой, я так захапілася. Ну нічога, у мяне яшчэ цэлая купальня наперадзе. Як знайду і як загадаю.
Ой, не хвалися заходя. Давайте лепей с глядачами развітаемся. А что, уже час? Так. Шкода, але ж ненадолго. Бывайте, дівчинки і хлопчики. До побачення, сябри. Ми, як завсёды, сустрэнемся зранку. У нашим добраранку!